варнян. Нас об'єднав былы наш пропащ, цудоўны ксёндз Сялевіч Ян. Для вас земляк ён нарадзіўся на свірскай дарагой зямлі. У нас жа шчыра верою зяліўся, жыў парафіяльнай ўсёй сям'і. Хоць і прайшло ўжо год нямала, і асабіста нам ксёндз Ян не быў знаёмы, а памяць пра яго яшчэ жывая, яе мы назаўсёды зберажом. Цудоўна, што супольная малітва з'яднала нас вось тут, ля алтара. Давайте зараз пагартаем мы старонкі жыццёвай кнігі дарагога святара. Чалавек з вялікім сэрцам. Так в народзе называлі ксяндза дзекана Яна Сілевіча. Нарадзіўся ён у 1882 годзе у вёсцы Юстынава каля мястэчка Свір у шляхецкай сям'і, дзе было яшчэ 6 дзяцей. Апошнія 12 год жыцця прысвяціў служэнню касцёлу ў Варнянах на Астравеччыне. Пра ксяндза Яна Сілевіча у нашым мястэчку захаваліся толькі самыя найлепшыя ўспаміны. На шчасце, удалося адшукаць згадкі тых, хто добра памятаў ксяндза Яна Сілевіча. Ён ім запомніўся вясёлым, жартаўлівым чалавекам. Вельмі любіў дзяцей і моладзь, пабудаваў для іх дом у Варнянах і шмат часу аддаваў іх духоўнаму выхаванню. Яго вельмі любілі. І, напэўна, любіць было за што. Не кожны быў годны атрымаць ганаровае званне і медаль «Праведнік народаў свету». Гэта званне прысвойваюць неяўрэям, якія ў гады нацысцкай акупацыі Еўропы, рызыкуючы асабістым жыццём, ратавалі яўрэяў. Ян Сялевіч гэтым ганаровым званнем быў узнагароджаны пасмяротна па ініцыятыве жыхара Францыі опернага спевака Цві Баратоўскага, маці якога перад смерцю завяшчала сыну знайсці ксяндза Збавіцеля, якога заўсёды называла святым чалавекам. Ксёндз Сялевіч падчас вайны ратаваў яўрэйскія сем'і, якім удалося ўцячы з віленскага гета. Сярод такіх сем'яў аказалася і сям'я Баратоўскіх. Гэты эпізод прапануем вам паглядзець у выкананні нашага парафіяльнага тэатра. Ксёндз Ян Сялевіч у народзе быў вядомы сваёй гуманнасцю, жаданнем памагаць. І кожнага, хто меў ім патрэбу, імкнуўся ўсякім чынам падтрымаць. Сыночек, сыночек, будьте миленький мой, сыночек, сыночек. Пробачьте, пробачьте, коли ласка, можна до нас? Так, коли ласка, проходьте. А что у вас дарилось? И откуда вы? Я не ведаю, что нам робить и куда уйти. У нас оставилась беда. Проходьте, присядьте, а я вам водички налью. Я Соломея Баратоўская, а гэта мой маленький сынок Гірша. По волі нещасного лёсу мы попали ў віленскае гета. Майго старейшего сына и мужа застрелили немцы, а мамочка моя не вытрымала покуты, померла где-то. Не переживайте, Бог с нами. Ён не покине вас. Зараз придумаем, что робить. Мама, я хочу есть. Ой, что ж это я одразу не подумал. Идем со мной, идем.
А чому наш народ так не любить? А у чим? А скажите, у чим ми виноваты? А у чим виноваты наши дети? У чим виноват мой старейший синок і мой муж, якого пронзили німецькі пулі? А у чим виноваты мой синок Гірша, який покутує у своїм вощому годі? А чи єсть? А чи єсть у нас будучиня? А що робити? А як нам жити далі? А вось и мы вернулись. Подсилкуйтесь и вы. Дякую вам. Дякую вам, добрий ви чоловік. Але я на потім заставлю дур. Так, тато. Не переживайте, я допомогу вам. Як стемнее, пойдем у одну невеличкую вёсочку до моих добрых знакомых. Там побудете несколько дён, а после я вас на своем коне отвезу у одно беспечное место. Никого не хочется подвести. Святий ви чоловік. Ніколи вас не забуду. Ксьондз Ян Селевич Зварнян, дякую вам велике. Идем, пора, идем. Кожны раз ксёндз з вялікім сэрцам суправаджаў гэту сям'ю, пакуль не знайшоўся пастаянны прытулак. З успамінаў пляменніцы ксяндза Яна Сялевіча Кунігунды Кавальскай вядома, што ў іх роднай хаце ў ваеннае ліхалецце таксама жыў яўрэй, якога хаваў ксёндз Ян. Ён вучыў грамаце дзяцей, сярод якіх Кунігунда была самай малодшай. Пасля вайны гэты чалавек працаваў у міністэрстве адукацыі ў Польшчы. На жаль, у 1942 годзе, 9 снежня, ксёндз Ян Сялевіч памёр падчас святой імшы, якую сам і адпраўляў. Гэта было вялікае гора для ўсіх. Захаваліся ўспаміны, як труну везлі на санях Зварнян у Свір, на радзіму святара. З усіх вёсак, праз якія ішла пахавальная працэсія, выходзілі людзі, каб развітацца са сваім дарагім святаром. Пахаваны Ян Сялевіч на могілках тут, у мястэчку Свір. У Свіры ушаноўваецца памяць пра земляка Яна Селевіча. Ушаноўваецца яна і ў нас, у Варнянах. Праўда, адкрыць невядомую старонку пра нашага былога пробашча ўдалося нам параўнальна нядаўна, рыхтуючыся да святкавання 255-годдзя варнянскай святыні, касцёла святога Юрыя, калі збіралі інфармацыю пра святароў, якія служылі ў нас у розны час. Дзякуем Богу, што пры падтрымцы нашага сённяшняга пробашча, ксяндза Віктара Захарэўскага, удалося выправіць даўнюю памылку. І на магіле святара устаноўлены помнік як сімвал нашай пашаны і памяці. На ганаровым дыпломе праведніка народаў свету ёсць надпіс: «Хто ратуе адно жыццё, той ратуе увесь свет». Няхай жа жыццёвы подзвіг ксяндза Яна Сялевіча будзе для кожнага з нас прыкладам сапраўднай любові да Бога і бліжняга, прыкладам адказнасці за кожнае чалавечае жыццё.
ксёндз Ян Сялевіч служыў верна Богу, людям, аддана, верна ўсё жыццё. За гэта выражаем мы удзячнасць ад нашай парафіяльнай сям'і. Мы просим Бога нас пробачить за то, что много святам был у небытии. И моцно веруем, что счастливо в небе ён пребывае ў вечным там жыцці. Мы цешимся, что сегодня разом с вами удел прымалі у святой мшы. Сапраўднымі сябрамі з вами сталі, варняны світ з'яднаны назаўжды. Хай свечкі полымя ніколі не згасалі, людзей удзячных вечна хай жыве. Няхай увагі святарам усім хапае, тут на зямлі і ў вечнасці стае. І хай ніхто не будзе пазабыты. Малітва ў іх гонар хай гучыць, бо святары, якія ў нас служаць, Павінны ў сэрца наша вечна жыць. Шчыра прагну падзякаваць, асабліва для маіх парафіян, якія прыгатавалі вось невялічкае прадстаўленне. Сапраўды, нічога не бывае выпадковага. Цешуся, што так здарылася, што, даведаўшыся пра ксяндза Яна Сялевіча, вы паўвёска, мы, варнянцы, успомнілі гэтага святара. Сёння, калі асабліва 22 чэрвеня, дзень пачатак вайны, вось ксяндз Ян Сялевіч у час вайны дапамагаў людзям і ў часе вайны памёр у нас у Варнянах, таму верим глубоко у Отечестве святых, не только святые, якія ведали души наших померлых, які за нас заступаються. Я, з другой стороны, так само щасливий вірю, що ксяндз Ян Сялевич і нам допомагає, і мені особливо, він за мене старейший ровно на 100 годов. Він з 1882 года, а я з 1982, тому закликаю його завжди підтримувати мене в служінні на нашій землі. Дякую вам, шановна екселенція, за вашу присутність, що ви разом з нами є. Дякую для всіх за канонів, шановного цього пробища, місцевого, Богослава, що дозволили нам злучитися разом у гэтій молитві. І щиро запрошую ви, екселенція, що нам учинили подарунок, поблагословили пам'ятник для пам'яті святого Кафана. І може пару слов скажете. Саме з нашого боку дякуємо за Віктора і парафіянам, яких передавців, які постаралися пам'ять о спадщині ксяндзу Яну Сялевичу на дела виживання і Івана, пригоже, хоч воно не довго, скажемо, але воно кранає серце чоловіка, бо ми сьогодні згадуємо початок війни, скажемо, і ось в часі війни була і ненависть, і боязнь, але у цей самий час були люди, які відважно не просто боронили, були ті, що і боронили, але і ті були, які такими маленькими кроками чи малими справами, бо так не в час війни, а в мирний час подати кавалок хліба для чоловіка, який, скажімо, не є хліб, але подаючи кавалок хліба і віруючи, що за це може бути покарано смертю, то за це вже героїзм, скажімо, що це вже учинок милосердності. Тому важно припоминати це, і дякую, що припомнили, особливо старіші знають, взрослые понимают, а для молоді це такий, скажімо, урок і пам'ять завжди пам'ять повинна бути живою. Пам'ять о тим, що минуло, а з надією крочить наперед. І вірить, що ми можемо і сьогодні бути допомогою комусь іншому. Сьогодні так само світ потребує нашої допомоги, нашого доброго вчинку. Може не просто кавалок хліба чи кубок води, а якісь інші підсказки,
рассказать, показать, где костел находится и что Бог нам пропонує у житті костьолу, у житті парафіяни. Дякую.